Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін на календары 12 снежня. І далей у праграме мы раскажам, як з дапамогай бензапілы можна стварыць сапраўдную скульптуру. Праанансуем найбольш цікавыя праекты «Беларусь-3», а напрыканцы з дапамогай струннага квартэта «Барусан» пазнаёмім вас з класічнай турэцкай музыкай. Заўтра ўвечары на сцэне Купалаўскага тэатра спектакль Мікалая Пенігіна паводле аповесці «Дзве душы» яшчэ аднаго айчыннага класіка, пачынальніка беларускай філасофскай прозы Максіма Гарэцкага. На фоне знакавых гістарычных падзей пасля Першай сусветнай вайны пераплятаюцца лёсы розных людзей. Яны апынуліся ў гушчы рэвалюцыйнай куламесы. «Дзве душы» – гісторыя унутранай супярэчлівасці беларускага інтэлігента Ігната Абдзіраловіча. Ігнат здольны рэфлексаваць над часам і сабой у складаным свеце, што непазбежна робіць яго староннім і безабаронным у сваім асяроддзі. Што яшчэ цікавага адбываецца ўжо гэтым часам у культурным жыцці краіны, даведаемся ад нашых калег. Верыць, марыць, плыць супраць. Героі п'есы Александра Валодзіна «Фабрычная дзяўчынка» адстойваюць сваё права на шчасце са сцэны новага драматычнага тэатра. У сярэдзіне 20-го стагоддзя яго працы адчуваліся як нейкая рэвалюцыя ў свеце тэатра. На змену самаадданым камсамольцам і актывістам прыйшлі іншыя героі, звычайныя людзі з няпростымі лёсамі і перажываннямі, кожны са сваімі марамі, гісторыямі перамог і паражэнняў. Героі, якія не маглі быць прыкладам для пераймання, але яны бударажылі душу гледача, знаходзілі ў язычный отгук. Он первый советский драматург, который открыл эпоху вот этого какого-то выхода из соцреализма в какое-то другое пространство. Взять пьесу в коммунистическом обществе, которую соцреализм, когда мы писали про Столиваров, там еще просто вдруг простые девчонки в простом обществе, простые судьбы, вроде как бы ни о чем, а тем не менее об очень важном, об очень большом и так далее. Менавіта пра гэта важная і вялікая п'еса «Фабрычная дзяўчынка». У кожнай дэталі спектакля праглядвае дзіўная, цёплая, настальгічная атмасфера. Немудрагелістая абстаноўка фабрычнага інтэрната, прыглушаныя колеры і фарбы, дзе адзінымі яркімі штрыхамі з'яўляюцца ўборы бунтаркі Жэні, вельмі дакладна адпавядаюць стылю эпохі. Музычнае афармленне, пастаноўкі, мелодыі, песні, якія гучаць у спектаклі, танцы, уваскрашаюць у свядомасці публікі вобразы савецкіх фільмаў пра працоўную моладзь, робяць свет п'есы практычна жывым. Тут получилась небольшая компиляция из 5 пьес, написанных практически в одно время. Это «Фабричная девчонка», «5 вечеров», «Идеалистка», «Назначение» и «Старшая сестра». Каждой девчонке мы нашли в каждой пьесе по куску, который играется в виде монолога, который якобы записывается как интервью на телевизионную камеру. Это сборные монологи из 5 пьес. Вядома, юныя гераіні бачаць сваё шчасце па-рознаму, але як бы не адрозніваліся іх прадстаўленні, яны ўсё роўна не ўваходзяць у рамкі і шаблоны, прадпісаныя грамадскім жыццём. Душэўныя перажыванні супраць ідэалогіі, жыццё сэрца супраць стэрэатыпу. Тое галоўнае ў п'есах Валодзіна, што не залежыць ад мастацкага ракурсу і пад чулай рукой рэжысёра, становіцца яшчэ больш выяўленчым і відавочным. Выпуск проекта «Час кіно» прысвечаны фільмам прызёрам нацыянальнага конкурсу Мінскага міжнароднага кінафестывалю лістапад 2017, а дакладней анімацыйным фільмам «Тошка і гераічны ўчынак» рэжысёра Александра Ленкіна і «Нянюшкіны казкі» Алены Пяткевіч. Госць мастацкі кіраўнік студыі анімацыйнага кіно Александр Ленкін. І самае прыемнае, пасля перадачы на канале «Беларусь-3» можно будет поглядеть те картины, про якія шла размова. Очень много факторов, которые влияют на то, какое потом в результате изображения на экране появляется. Да? То есть какой стиль, какая манера, какая подача, какое цветовое решение. Завтра вечера на сцене одной со столичных залов отбудется концерт под назвой «Просто добрая песня». Эстрада, авторские творы, шансон. Вызначить няпроста, але калі не ускладнять. Просто добрая песня, близкая, разумная, сардэчная, розная. Про нас і наше жыццё, як ёсць. Сузор'е артыстаў дае вялікі канцэрт, палітра жанраў, тэм і галасоў. Прымаюць удзел Артур Руденко, Константин Крымскі, Любоў Шипілава, Александр Баль, Сергей Дубравин. А зараз варта даведацца пра тое, што адбываецца за межамі нашай краіны. Адна аўстралійка стварае скульптуры з дрэва незвычайным інструментам. Усе дэталі яна выразае з дапамогай бензапілы.
Энджи Полгейтс умее трымаць у руках бензапілу. Гэтай прыладай яна з незвычайнай дакладнасцю карыстаецца больш за 20 гадоў. У мяне выдатнае жыццё. Багацця я сабе не зарабіла, але я займаюся любімай справай, і гэта дазволіла мне ўбачыць. Жанчына прадае свае работы, перыядычна ўдзельнічае ў розных фестывалях. Не верыцца, што яна можа рабіць гэта з дапамогай бензапілы, што яна стварае свае скульптуры проста з кавалка дрэва. Дзіўна, як у яе гэта атрымліваецца. Скульптуры вельмі падобныя на сапраўдных жывёл. Энджи марыць пра тое, каб творчасцю з бензапілой зацікавілася больш людзей і абяцае ўсім жадаючым дапамогу і падтрымку. Але наогул у сваім захапленні драўлянай скульптурай яна не адзінока. Ёсць цэлая міжнародная супольнасць такіх майстрых. Праграма «Камертон» распавядае пра гісторыі творчых шляхоў, поспехаў і дасягненняў дзеячаў культуры. У гэтым выпуску размова пойдзе пра Аллу Ігумнаву, арганізатара, кіраўніка і дырыжора ўзорнай капэлы хлопчыкаў і юнакоў Палаца культуры прафсаюзаў горада Брэста, якая, дарэчы, заўтра святкуе свой дзень нараджэння. Не прапусціце «Камертон» на Беларусь-3 14 снежня ў 10 гадзін. Пусть народ поднимается до моего уровня, но не я должна опуститься и работать на потребу толпы народа. А для чего ж мы тогда, музыканты, живем? Вот именно, чтобы народу прививать вкус. Заўтра ўвечары на сцэне Горкаўскага тэатра пройдзе спектакль «Зойкіна кватэра» паводле твораў Міхаіла Булгакова. Прыгожая, разумная, энергічная жанчына марыць збегчы. Збегчы прэч ад усёй вульгарнай рэчаіснасці. Куды? У Парыж да Елісейскіх палёў, дзе бэзавы закат і пахне ландышамі. З каханым у Парыжы, што можа быць больш рамантычным. Яна прыдумала геніяльны план, але ці лёгка яго жыццявіць? Убачыце заўтра ў тэатры імя Максіма Горкага. Што яшчэ цікавага адбываецца ўжо гэтым часам у культурным жыцці краіны, даведаемся ад нашых калег. Нашумелая і правакацыйная выстава, як і сам яе аўтар. Ён заснавальнік мастацкага накірунку брэнд «Рэалізм», але і імя яго таксама брэнд. У залах Цэнтра сучаснага мастацтва рэтраспектыва «Брэнд рэалізму» ад Сергея Шнурова. Зразумела, 18+. Цяпер лідар Ленінграду не толькі спявае пра экспанаты, але і вырабляе іх сваімі рукамі. Ён цікавы як асоба сам па сабе і, безумоўна, выклікае цікавасць і яго мастацтва. Ты больш што хачу сказаць, што Сергей Шнураў мае мастацкую адукацыю. Ён рэстаўратар па адной са сваёй адукацыі, па другой сваёй адукацыі ён філосаф. І вось, відаць, такое спалучэнне філасофіі, мастацтва і музыкі як бы падштурхнула яго да яшчэ адной грані сваёй творчасці, да выяўленчага мастацтва. Мінская пляцоўка стала трэцяй па ліку. Дагэтуль брэнд «Рэалізм» выстаўляўся толькі ў піцерскай «Эрарце» і ў Цэнтры сучаснага мастацтва ў Маскве. У лепшых традыцыях постмадэрнізму з інтэртэкстамі, выклікам грамадству і правакацый Шнураў разважае над усім тым, што нас акружае кожны дзень, рэчы і іх кошт. Мы набываем брэндавыя цацкі для інстаграму, робім модныя фотакарткі і павялічваем падпісчыкаў. Выстава жартуе над гэтым, але усім сваім выглядам спакушае селфіцца на фоне арт-аб'ектаў і збіраць лайкі. Мы бачым выявы Анастасіі Валачковай, альбо Стаса Михайлова, альбо Лепса, і мы як бы разумеем, што хацелася сказаць мастаку. Гэта паверхні, па сутнасці. Гэта тое, што мы, магчыма, і самі маглі б прыдумаць, калі б маглі гэта прыдумаць. Але, ведаеце, тым адрозніваецца мастацтва ад уяўлення звычайных людзей, што, здаецца, мы маглі б прыдумаць, але менавіта творчы чалавек заўважае сутнасць, которая не заўважана была б, магчыма, і намі. Эпатаж, сцёб, пародія на гламур і масавую культуру. Гэта тое мастацтва, якое не прэтэндуе на вытанчанасць, нікому нічым не абавязана і нікому нічога не павінна. То бок, якія запатрабаванні ў грамадства, такі і жывапіс. У тэатры беларускай арміі заўтра ўвечары даюць гогалеўскага рэвізора.
Пачатак 19 стагоддзя малады чалавек вяртаецца ў свой радавы маёнтак, дарога застае яго ў саратаўскай губерні без грошай. Справа даходзіла да адчаю, але яго прымаюць за пасланца самога цара-імператара. Падораны Пушкіным анекдот пра дробнага чыноўніка, прынятага ў павятовым горадзе за важную птушку, Гоголь ператварыў у грандыёзную сатыру сучаснай яму рэчаіснасці і нораваў. Камедыя Гоголя «Рэвізор» актуальная і сёння, так як і ў наш час сустракаюцца чыноўнікі, чымсьці падобныя на герояў гэтай гісторыі. Сёлета спаўняецца 25 гадоў з дня ўсталявання дыпламатычных адносін паміж Рэспублікай Беларусь і Турцыяй. З гэтай нагоды мы вырашылі сустрэцца з адным з музыкаў струннага квартэта «Барусан» і даведацца, якую праграму прывёз калектыў у нашу краіну і як прымала класічную турэцкую музыку беларуская публіка. Здравствуйте. Впервые всемирно известный квартет «Барусан» выступает в Беларуси. С какими чувствами вы выходите к незнакомой для вас публике, с незнакомым менталитетом и вкусом? Хочу сказать, что музыка, которую мы исполняем, международный язык. Мы знаем, что Беларусь много больше, чем Турция, знакома с классической музыкой, имеет больший опыт проживания классической музыки. Мы посетили ряд стран, а в этом регионе оказываемся впервые, но мы выражаем надежду, что за этой встречей последуют и новые. Какое место в вашем творчестве занимает музыка турецких композиторов и как принимает их зарубежная публика? Классическая музыка в ее западном понимании в Турцию пришла не так давно, после создания Турецкой Республики, и поэтому работы в данном ключе ведутся не так давно. Турецкие композиторы в годы, последовавшие за провозглашением Турецкой Республики, стали ездить на Запад. Вернувшись в Турцию, они объединили свои новые знания с классическими турецкими мотивами. Турецкая музыка в ее классическом понимании – это музыка, которая была сформирована в народной среде, тесно связана с народными танцами. Есть также такое направление, как тюркü, произведения, написанные в состоянии потрясения, эмоционально подавленном состоянии. И мы, необходимо отметить, получили позитивную обратную связь от слушателей по всему миру, которые познакомились с турецкой музыкой, объединяющей в себе столько разноплановых компонентов, как народная музыка, народные песнопения и классическая музыка. Вы выступаете вместе 12 лет. Как родился коллектив? Наш коллектив был сформирован дирижером Гюреш Айкал. Борусан Культурсанат — это Борусан культура и искусство, так называется организация. На первых порах мы выступали в рамках оркестра Борусан и в формате квартета. Последние 5 лет мы продолжаем свою творческую жизнь, работая в формате квартета. Практически каждый наш день, включая выходные, проходит в репетициях, в работе над новыми программами. И на ежегодной основе мы даем по всему миру около 40-45 концертов. Спасибо и до новых встреч в Беларуси. Спасибо. Привет, Беларуси. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».